Добрый день, я рада вітаць вас у Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь. Мяне зовут Евгения, і сёння мы пагаворым пра вішчынскі скарб, адзін з найболей раскошных скарбаў, знойдзеных на тэрыторыі нашай краіны. Выявілі яго ў 1979 годзе каля вёскі Вішчын Рахачоўскага раёна Гомельскай вобласці падчас даследавання аднайменнага гарадзішча, дзе ў эпоху сярэднявечча быў драўляны замак. У сярэдзіне 13 стагоддзя адбылася аблога Вішчынскага замка татарскім войскам. І нехта ў той час схаваў клад. У скарб уваходзіць 37 прадметаў, сярод іх упрыгожвання золата, срэбра. Агульная вага клада 2 кілаграма. На першы погляд здаецца, што клад рэчавы, але трэба звярнуць увагу яшчэ раз. Сапраўды, у скарбе прысутнічаюць жаночыя ўпрыгожванні, сярод якіх колты – гэта такія падвескі, якія мацаваліся ля галавы. У кладзе яны розныя. 2 колта з выявамі птушак, зорны 6-прамянёвы колт з пацеркамі і колт з ажурным краем. Таксама ў скарбе знаходзіліся фрагменты караляў з 3 авальных срэбраных пацераў і 4 падвескі. Акрамя таго, фрагменты расін – гэта ланцужкі, на якія падвешваліся колты, 2 падвескі з кананічнымі верхавінамі. Масіўны бранзалет, скручаны з 3 кутоў з наканечнікамі ў выглядзе галоў змей, і 2-створкавы пласціністы бранзалет, таксама з дзівоснымі раслінамі і птушкамі. Усе рэчы выраблены з высакаякаснага срэбра, а пацеры і бранзалет пазалочаныя. Але апроч упрыгожвання ў скарбе прысутнічаюць незразумелыя на першы погляд брусочкі рознай формы. Гэта грыўны, срэбныя зліткі, якія нашы продкі выкарыстоўвалі ў якасці грошай. Атрымліваецца, гэта грашова-рэчавы клад. І грашовая частка яго складаецца са срэбных зліткаў грывень. Кіеўскага тыпу, падобныя на ромб, наўгародскага, без насяканняў, і літоўскага тыпу – гэта брусочкі з насяканнямі. Доўгі час побач з месцам, дзе знаходзіўся замак, жыхары вёскі сеялі бульбу. Магчыма, яны марылі знайсці скарб, бо хадзіла легенда, што некалі тут быў багаты замак. Але менавіта падчас раскопаў археолагі выявілі скарб. Можна ўявіць сабе, як было крыўдна жыхарам вёскі. Прыходзьце ў Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь, калі будзе такая магчымасць, каб даведацца пра самыя выбітныя і цікавыя скарбы нашай краіны.